Яшчэ нядаўна многім здавалася, што гэтая прэзідэнцкая кампанія можа стаць адной з самых нецікавых у гісторыі незалежнай Беларусі. Але літаральна за некалькі апошніх дзён з'явілася інтрыга, паколькі ў кампанію ўвайшлі такія прыкметныя асобы, як Валер Цэпкала і Віктар Бабарыка. Ці стануць гэтыя асобы рэальнымі кандыдатамі ля рэальнай альтэрнатывай, альбо гэта кандыдаты-спойлеры, якіх вылучыла ўлада. Пра гэтае ды іншае мы сёння пагаворым з нашым госцем, юрыстам і былым супрацоўнікам адміністрацыі прэзідэнта Александром Пласкавіцкім. Добрый дзень. Добрый день и вам. Напэўна, Бабарыка зрабіў сваю кар'еру ўжо пасля таго, як вы сышлі, ці вас сышлі з адміністрацыі. А вось Цэпкала чалавек з вашага пакалення, і вы адначасова працавалі. Ён у МЗС, вы ў адміністрацыі. Вось як вы лічыце, людзі таго пакалення, якія падтрымоўвалі Лукашэнку, умацоўвалі яго ўладу, ці здольны зараз змяніць гэтую ўладу? Ну, про меня можно было бы такое сказать, про Валерия Вильямовича никогда. Я даже думаю, что те вот взгляды, которые он высказал в своем этом им же запрещенном интервью, он придерживался всегда и всегда их, скорее всего, высказывал. Это во-первых. А во-вторых, он был не столько чиновником, сколько фрилансером. Вот он где-то там был, иногда с ним удавалось пересечься, причем еще начиная с Верховного Совета, когда он был помощником у Шушкевича. И каждый раз это было таким способом. Один раз нам поручили одну и ту же речь писать для Шушкевича, не помню по какому поводу. Он пришел, походил, попытался вставить в эту речь несколько таких украшательств. А потом сказал: ладно, я вижу, вы здесь и сами все напишите, и ушел. В принципе, вот так почти все время он и работал в государственном аппарате. Я думаю, что такой милый, прекрасный человек, если бы у нас была система узаконенного лоббизма, был бы самым выдающимся лоббистом из тех, кого я знаю у нас в республике. Но в качестве чиновника я бы его никогда не рассматривал. То и в качестве госслужащего. ПВТ – гэта лоббістскі праект. Безусловно. А як вы маглі пацаніць яго як менеджера? Вось яго ж падаюць як выдатнага менеджера, які не толькі пралабіраваў стварэнне ПВТ, а і кіраваў ім амаль 10 год. Я думаю, что он умеет подать себя таким образом. И как героя, который защищает девушек от хулиганов, и как автора, который доказывает, что в Коране есть строки, разрешающие копировать генофонд. Только вы говорите зараз про гэта его загадачныя кнігі, якія ён піша, што трошкі незвычайна. Але вот калі абстрагіравацца ад его гэтай спецыфікі асобы і гаварыць пра палітычны сэнс яго вылучэння, па-вашаму, вот Александр Лукашенко, ну, скажем так, по-простаму, прыклад да гэтага року, вы лічыце яго рэальным кандыдатам, які прынял самастойна гэтае рашэнне вылучацца? Я думаю, что сейчас пока думаю, что можно допускать, конечно, всякие версии. И Карла Марксовскую, и кремлевскую. Но процентов на 90, я думаю, что это жест отчаяния. По большому счету, вы представьте себе, любой человек, который хочет хоть что-то улучшить в нашей политике, или даже не хочет ничего улучшить, а просто заинтересован в том, чтобы она улучшалась. Вот он день за днем смотрит на эту политику, смотрит, а там, как брачный сезон обезьяна, один и тот же мужичок неистовый рьяно. Это со временем даже для таких терпеливых людей, как Цэпкала, становится невыносимым. Это действительно невыносимо. И раньше или позже человек, разочаровавшись в своей способности по добру, по здорову подтолкнуть этого нашего монополитика каким-то более-менее осмысленным, более-менее эффективным, более-менее рациональным действием, или хотя бы к учету хоть чьих-то мнений, хоть к маленькому учету, отчаявшись, человек готов вот на такие поступки. Вы вспомните этот день сурка, когда у главного героя все время повторялась и повторялась одна и та же тягомотина. Он ведь в конце концов дошел до того, что решил покончить с собой и предпринял для этого все усилия. Я думаю, что и для Цэпкала, и для Бабарыка в данном случае это в первую очередь жест отчаяния. Виталь, ты готовы принять такую версию?
прынцыпе можна, разумееце, мы заўсёды спрабуем знайсці нейкія рацыянальныя матывы паводзінах Не-не-не, людзей. Не заўсёды людзі паводзяць ва ўсім рацыянальна, разлічваючы кожны свой крок, што гэта будзе. Такія элементы, як адчай, такія элементы, як нейкае раздражненне, таксама могуць уплываць на нават палітычныя рашэнні. Я зраблю з гэтага трохі іншую выснову. Нягледзячы на ўсе там кар'ерныя поспехі і лабісцкія поспехі Цыпкала, ён атрымоўваецца такім жа фрікам, як там Зеленкоўскі ці хтосьці яшчэ, да? Незалежна Наталья ад... Машерова. А? Наталья Машерова. Ну, Наталю это Мазэрову совершенно спынілі Хто з адміністрацыі, заўгодна. наколькі я памятаю. Такі Яна сама хацела Цыпкала ісці. імкнуцца спыніць. Але гэта непрадуманае рашэнне, гэта непадрыхтаваны крок, атрымоўваецца. Это такі ўсплеск эмацыйны. Да? І тады чаго вартыя гэтыя ўсе яго заслугі? Более того, я Ну, вот это ваше... пры гэтым разгляданні таго, што ён кандыдат. И я полностью согласен с вами, и даже я думаю, именно это я и хотел сказать. И вашу фразу дополню вот чем, что по большому счету этот жест отчаяния, он даже вреден на сегодняшний день. Потому что люди, как конечно. учат политологи, голосуют ведь не просто за хорошие, красивые идеи и за умение их быстро и красочно сформулировать. Люди голосуют за человека, который на самом деле может понравившиеся им идеи реализовать. А если эти идеи раз за разом на выборы выносят люди, которые не могут эти идеи на самом деле реализовать, не могут победить, получается дискредитация идей. Нічога, Потому что- акрамя зацікаўленасці заманьвання людзей на ўчасткі, за гэтым няма. Добра, у Бабарыкі, відаць, это в нашей іншы... стране заманивание ни к чему. Да. Даже если туда придет один Лукашенко, все равно явка будет процентов 80. Не трэба. Я ведаю пра байкот і прапагандую, агітую. Мы можам сарваць гэты фарс. Калі б захацелі, калі б не Цыпкала і Бабарыка. На Бабарыки сегодняшний это день вы всё-таки- тоже ставите сверхъестественную задачу сорвать этот фарс на сегодняшний Будьце день. рэалістамі, патрабуйце немагчымага. Да, Вось точно. Цыпкала это і робіць? Ну, Чи- в такім выпадку. В таком случае вы должны понять. понять этих ребят, которые решились на этот отчаянный жест. Они тоже по большому... Хотя наибольшей дискредитацией, то есть сорвать нельзя, а сильнее дискредитировать, чем они и так сами себя дискредитируют. С этими наблюдателей не будет. Можно было только оставить его действительно с реальными фриками. То есть с фриками стопроцентными. Цыпкало все-таки не фрик, зря вы вот так вот. Все-таки категорично давайте іх сказали. падзяляць, і Бабарыка зусім іншы выпадак, паколькі в адрозненне ад Цыпкала, які маўчаў да літаральна апошніх дзён, Бабарыка даволі актыўна, ну, скажем, нарошчваў свой імідж апошнія нават гады. Гэта і падтрымка культуры беларускай, гэта і асабліва апошнія тыдні даволі інтэнсіўна такія інтэрв'ю філасофскія, палітычныя, вельмі актыўныя для банкіра. Ніводзін іншы банкір Беларусі такія інтэрв'ю не дае, і такія даволі рэзкія. Все выглядала, што ён да чагосьці рыхтуецца. Калі ён пашоў у кандыдаты, для мяне это не стала сенсацыяй. То бок ён якраз больш прадуманы крок зрабіў. Да, да. Як вы яго Согласен с ацэньваеце вами. гэты крок? Чаму ён зрабіў? І тут, ну, проста паколькі гэты чалавек кіраваў да таго, як ён стаў заявіў пра свае амбіцыі, кіраваў Белгазпромбанкам, то вось гэтыя словы «Газпром» міжволі будуць да яго прычапляцца, калі людзі будуць абмяркоўваць, чаму ён пашоў. Я полностью с вами согласен, что он действительно готовился к такому шагу. Но я думаю, он потому и начал последние 3 или даже 4 года готовиться к чему-то подобному. Потому что он, скорее всего, тоже не чувствовал никакого удовлетворения от того, чем он занимается. Он чувствовал, что мог бы сделать гораздо больше, но не может. Но я, конечно, как закоренелый большевик, против того, чтобы вообще банкиры управляли государством. Потому что, по большому счету, коммерческая деятельность, особенно банковская, она нацелена в первую очередь на максимализацию прибыли. А государственное управление все-таки должно быть нацелено на минимизацию конфликта в этом обществе. Вот такие расклады. Поэтому... Присоединяясь полностью к самой бесценной, с моей точки зрения, мысли Владимира Владимировича, что нужно существенно повышать уровень профессионализма. Я считаю, что если кто и действительно готов выдвигаться в президенты, так это человек, имеющий эффективный и достаточно долгий опыт работы премьер-министром, Кто? например.
Или хотя бы председателя облсполкома, не горисполкома Минского даже, а именно облсполкома, поскольку любая область у нас все-таки уменьшенная копия республики. Это вы намекаете, что ведаете, что нехта до пятницы еще будут сенсации? Нет, не будет. На сегодняшний день Лукашенко не исчерпал свои финансовые резервы, и государственному аппарату просто нет никакого смысла выдвигать таких реальных кандидатов, например, как там Сидорский или Румас, которые, с моей точки зрения, были вообще прекрасными президентами. Ну, я-то не згодны адносна бабарыкі, ну і праўда і з прэм'ерамі таксама не вельмі пагажуся. Калі я назіраў, як бабарыка рэзка выказваецца, асабліва апошнія месяцы, ну ці дзесьці там з восені, я, шчыра кажучы, падазряваў, што яго напаткае лёс Кныровіча. Памятаеце, быў такі бізнесовец, Который аж директор 3 раза Сармата сидит уже. там і так Ну, далей. масштабы іншыя. Вось. І Кіраўнік я- банка, а ён такі Ну, Кныровіч, як- дробны бізнесовец. Банк Газпромбанк, Белгазпромбанк, это не лёсавызначальны банк Не для Беларусьбанк, Беларусі да. там і так далей. Да? Таму дробны, не дробны, сярэдні бізнесовец. І Кныровіч, і Бабарыка таксама, будзем шчырымі. Тое, што ён зрабіў сабе імідж, вось, мы не ведаем іншых банкіраў, амаль яны не светяцца. А вось Бабарыка светіцца. Але мы не ведалі і іншых кіраўнікоў будаўнічых прадпрыемстваў, а Кныровіча ведалі па яго выказваннях. Да? І ён гэтыя выказванні дазваляў сабе рэзкія менавіта таму, што адчуваў ужо, да, што ён напярэдадні пасадкі. Я думаю, што пад Бабарыку таксама капалі, таму ён вось і дазваляў сабе такія выказванні, ну, трохі, каб забяспечыць сабе алібі такое, да, што мяне пасадзілі не за крымінальныя справы, а за вось палітычныя Ну, за выказванні. политику всегда лучше сесть, чем за это Ну самое. да, і я вось так і думаю, што нават гэтае спантаннае рашэнне, пра якое вы сказалі, як это было сказано, абурэнне, да, вось гэтымі ўсімі рэчамі падштурхоўвае людзей Адчай. адчай вылучацца. Ведаеце, калі ёсць абурэнне, то можна пайсці рознымі шляхамі. Да? Ёсць, Безумоўна. якая не ёсць апазіцыя, да? Ніхто з банкіраў, бізнесоўцаў там і так далей нават не глядзіць у гэты бок, каб вылучыць з апазіцыі сталай, працяглай апазіцыі хоць кагосьці, на каго можна зрабіць стаўку. Не, ён сам ідзе. Ідзе сам і Ну и те, это кто цалкам незразумелая рэч, бо под угрозой посадки, тоже почти никто ведь не идет. ну, тут Я Казулін, прошу прощения, які что быў у такім перебиваю же вас. самым стане. Я прошу прощения, что перебиваю. Ваша мысль тоже имеет право на существование. И здесь действительно кое-что внушает такие подозрения. Но я думаю, что вот этот факт, что и из тех, кто вот-вот должен был сесть, тоже ведь в политику почти никто не пошел. И даже так вам хочу сказать, несчастная любовь была практически у каждого. Но наглотаться таблеток хотелось очень немногим. Так и здесь. Мало ли что сложилось. Здесь ведь не только само отчаяние, а вот обострение этого отчаяния до крайности, когда человек готов себя подставить под этот танк под названием «Выборы 2020». Это Просто сапраўды давайте, можа, стечение многих обстоятельств. Фиксироваться на особах. Я не веру. это не так важно, может быть, на особах, на іхніх так матывацыі, а на тое паговорыць пра тое, наколькі гэтыя асобы могуць сканцэнтраваць себе вот гэтую самую пратэсную актыўнасць і незадаволеныя і адчай людзей ад таго, што адбываецца ў краіне. Ну, Цыпкала, магчыма, вот ці прыйдуць да яго каманду тыя ж самыя айцішнікі, хто прыйдзе да Бабарыкі, ці прыйдзе, можа, да яго традыцыйная апазіцыя, ці ўсё-такі людзі больш хацелі б самыя пратэсныя за блогера Ціхановскага, які самы радыкальны, напэўна. Ёсць нейкія сацыяльныя падставы для гэтых вылучэнняў, а не проста асабістыя якасці гэтых людзей. Сочувствующих, скорее всего, будут тысячи, желающих поработать в избирательной кампании, единицы, может, десятки. Потому что на самом деле на 5 сегодняшний тысяч лайкаў было ў іх, калі яны аб'явілі пра это в Фейсбуку. Что? 5 тысяч лайкаў 4,5 было у Цыпкалу, калі ён аб'явіў пра это в Фейсбуку. Ну, и, Сотні захопленых, я за вас все отдам.
И есть политики или рвущиеся в политике оппозиционеры в России. И они уже давно недоумевают. Лайков, мне говорят, ставят миллионы, а как куда-то нужно собраться, так в лучшем случае 1000 человек придет, и то с полицейскими. Здесь, к сожалению, ситуация вот какая. Люди на самом деле у нас еще спокойнее, чем в любой из соседних стран. Гораздо спокойнее. Поэтому, чтобы наших людей заставить отчаянно протестовать, нужно на самом деле, чтобы совпала куча обстоятельств. И кроме того, мы еще как заинтересованные в политике, интересующиеся политикой, желающие что-то изменить, вы журналист, я там государственный чиновник бывший. Нам трудно понять, что по большому счету многие ценности, ради которых мы готовы напрячься, человека, Обыяковые для многих опущенного людей. в эту рутину, Да. мало волнует. Его Да. на самом деле гораздо больше волнует что-то другое. И особенно сейчас, в условиях вот этой истерии, связанной с коронавирусом, люди вообще постараются ни во что не влазить, даже если им захочется. То бок вы прагназуеце, што ў іх, ну і ў іншых патэнцыйных кандыдатаў будуць, скажем мякка, сур'ёзныя праблемы з наборам ініцыятыўных групаў і рэальным зборам подпісаў. Я даже готов почти на 100% поручиться, что не соберут они 100 тысяч подписей ни один. Не соберут. Вот скажыце, вы кажаце, што подпісу не збяруць, але тыя структуры, дзе ёсць людзі, якія загартаваныя на збор подпісу, якія гадамі это рабілі, гэта так званая статусная апазіцыя. Што, па-вашаму, адбылося вот з гэтай ўсёй гісторыяй з праймерыз, чаму яны так закончылись? І вот этой людзі, якія ўсё-такі прывыклі, яны умеюць збіраць подпісы. Ці ёсць шанец, што паколькі няма адзінага кандыдата ад апазіцыі, што яны пойдуць да нейкага іншага кандыдата, які ім падасца больш прывабным? Не фанатики охотно пойдут собирать подписи из-за людей, которые высказываются просто против Лукашенко. Но те, которые реально преданы своей идее, либо она национальная, либо она либеральная, они, конечно же, не поддержат ни человека, который столько лет работал провластным банкиром, ни человека, который столько лет был помощником Лукашенко по самым разным вопросам. А за гроши? Нет. Просто бизнес. К счастью, в этом мире не все продается. К счастью, в этом мире не Ну, все. а як вы ацэніце, што праймеріз, ну, не буду ўжываць моцнае слово, праваліліся, ну, не далі такога выніку, на які разлічвалі яго арганізатары, і гэта, здаецца, упершыню ў беларускай гісторыі выбараў, калі ад дэмакратычнай апазіцыі няма яркага кандыдата на выбары. Ну, хаця б якога-небудзь. Ладно, яркого, не будем про Караткевич говорить, яркий кандидат, ну, хотя бы какого-нибудь. Это свидетельствует о том, что все-таки у нас в оппозиции большей частью умные люди. Они понимали, что это совершенно бесперспективно. Они хотели все-таки обозначиться, но настолько хорошо понимали, что это бесперспективно, что даже обозначились вот так вяло, и даже самые яркие, героические оппозиционеры сошли с дистанции гораздо раньше, чем закончились праймерис. Они героически все-таки отбыли этот номер до конца. То бок фактично вы намекаете, что они настолько разумные, что сами злили эту процедуру, так? Не слили, а в принципе есть такие вещи, которые нужно обозначить. Вот человек, может, и не любит ходить в галстуке, но понимая, что в галстуке принято в данном месте появляться, он появляется. Так и оппозиция. Если бы она вообще никак не проявила себя в этой избирательной кампании, то тогда бы каждый имел право тыкать в нее пальцем и говорить, так вас же вообще нет, вообще нет. А так дали небольшую такую концертную историю, и все. Я часто чую, что кампания выборчая, предвыборчая 2020 года перестала быть томной и становится цікавой. Але, ведаеце, цікава, не сумна, гэта вызначэнні, якія пасуюць да кіно, да спектаклю, да фарсу ці трагіфарсу, а не для рэальнай палітычнай дзейнасці. Таму цікава, не цікава, але гэта бесперспектыўна, бо на сённяшні дзень вынік гэтых выбараў амаль вядомы на 100%. Сёння так ці інакш пра гэта пагаджаецца з намі
Александр Пласкавіцкі, які быў амаль галоўным юрыстам адміністрацыі прэзідэнта шмат гадоў, і перадачу вялі Віталь Цыганкоў і я, Владзімир Мацкевіч. Да наступных сустрэчаў.